Прывітанне, гэта Пік Свабоды, мяне завуць Дмітрий Гурневіч. У Празе адбываецца канферэнцыя аб палітвязнях у Беларусі. Гэта такая першая буйная канферэнцыя пасля пратэстаў 2020 году, дзе сабраліся эксперты і былыя палітвязні вырашаць, як можна дапамагчы і паспрыяць сёння палітвязням у Беларусі. Я хочу представить моих сегодняшних гостей. Это Дарья Король. Привитание, Дарья. Привитание. Дарья была палітзняволеная, теперь сама активистка, якая дапамагае палітвязням. А так само Алексей Лявончык, заснавальнік фонду BuyHelp. Привитание, Алексей. Привет. Першае пытанне да вас аднолькавае. Скажыце, калі ласка, вось гэтыя грошы, которые патрацілі на канферэнцыю ў Празе, которая адбываецца 3 дні, я 2 дні таксама браў у ёй удзел, больш за 50 чалавек. Прага нятанны горад, ці не прасцей было б гэтыя грошы, напрыклад, накіраваць проста палітвязням, навошта такія сустрэчы ўвогуле патрэбныя, калі гэта Прага, а все палітвязні знаходзяцца ў Беларусі. Дар'я. Я першая, добра. Для мяне, для былой палітзняволеных, гэта вельмі важны момант падсумавання нейкай працы і разумення, што где адбываецца. Таму што зараз ствараецца вельмі шмат нейкіх ініцыятыў, фондаў, незразумела, як гэта ўсё неяк у агульную, так скажем, кучу сабраць. І вось такія канферэнцыі, яны дзейсна даюць разуменне, якая праца зараз робіцца, куды мы ідзем, каб усе паразмаўлялі, так сказаць, разам. Таму гэта вельмі важна. А яшчэ для мяне вельмі важна, што на такія канферэнцыі запрашаюць былых палітзняволеных, якія таксама могуць выказаць і сказаць напрамую, што трэба ім зараз. І таму што часта нейкія ініцыятывы робяць нешта вельмі карыснае, але гэта можа не супадаць з тым, што патрэбна палітвязням. Алексей, калі б вам прапанавалі гэтыя грошы, которые пашлі на канферэнцыю у фонд BuyHelp, і вы дапамаглі проста людзям канкрэтна, якія пакутаюць у турмах, то што б вы абралі? Гэта пытанне з двойным дном. Я падлумачу рацыяналію. Я б абраў усё-таки правесці такі івент пры тых акалічнасцях, якія ёсць зараз. Чаму? Таму што, па-першае, рэальна ёсць шмат людзей, якія выйшлі, ёсць шмат ініцыятываў, і часто мы не сутыкаемся. То мы, понятно, сутыкаемся онлайн. У нас есть ресурсы, якія інфармуюць пра даступныя віды дапамогі, якія прапануе BuyHelp, і таксама удзельнікі нашай кааліцыі хуткай гуманітарнай дапамогі, гэта яшчэ 3 арганізацыі. Але, тым не менш, для шмат каго застаецца незразумелым, чым мы, напрыклад, займаемся. Такія канферэнцыі гэта таксама магчымасць нам распавесці о тым, якія праграмы існуюць, і што ўсё-таки дапамога ёсць. Гэта першае. Другое, таксама важна, каб на такіх канферэнцыях сустракаліся абсалютна ўсе. То бок прадстаўнікі розных візіяў на вызваленне, былыя палітзняволеныя і актывісты, якія ім дапамагаюць, але самі ніколі не сядзелі, напрыклад. Тыя, хто даўно эміграцыі, з тымі, хто жыве цяпер у Беларусі. Таму што мы можам думаць, што мы добра прадстаўляем інтарэсы нашай мэтавай групы, а насамрэч мы чагосьці не ведаем. Да? І мы хочам, каб усе прэтэнзіі, якія ёсць, якія могуць быць, выказваліся нам у твар у канструктыўным рэжыме, але тым не менш я хачу гэта чуць, таму што да, мы атрымліваем інфармацыю з адкрытых крыніц аб тым, хто выходзіць, якія патрэбы, мы збіраем інфармацыю ад кліентаў нашай праграмы, ананімізаваны. Мы больш-менш знаемся на сітуацыю. Больш за тое, мы знаемся на сітуацыі, я не пабоюся сказаць лепш, чым шмат хто іншае, таму што да нас цікаецца інфа ад 8 арганізацый. Але тым не менш я хачу ведаць, што думаюць самі прадстаўнікі нашай таргет-групы аб тым, што мы робім і што мы можам закрыць. Вось, напрыклад, сёння мы пасядзелі з прадстаўніком беларускай асацыяцыі палітзняволеных, і паднялося пытанне, што зрабіць з так званымі старымі палітзняволенымі, тыя, хто сеў за тое, што адбылося да 2020 года. Гэта таксама важная група, і яна не пакрытая пакуль што ніводнай праграмай. Я разумею, што ў параўнанні з 3000 людзей, якія альбо сядзяць, альбо выйшлі, і хутчэй за ўсё больш. Гэта вельмі малая лічба, але тым не менш, калі мы не будзем яе чуць, у нас створыцца пачуцце абіды і, так сказаць, градацыі палітзняволеных на добрага і горшага гатунку. То бок таксама той кірунак, у якім трэба працаваць. Дар'я, дарэчы, належыць да тых палітвязняў, якую можна аднесці да новай хвалі.
Дар'я, скажыце, будь ласка, калі вы выйшлі з турмы і ўвогуле там, калі знаходзіліся, ці адчувалі вы, што ёсць, апрача, зразумела, вашых сяброў ці сваякоў, найбліжэйшых людзей, ёсць нейкая група, которая падтрымлівае не толькі лістом, але ў прынцыпе. Я маю на ўвазе вот тыя прэтэнзіі, которые агучваюцца не толькі да Алексея, а да розных фондаў, што это прапаганда вельмі любіць рабіць, смакаваць это, што вот яны нічого не робяць, крадуць грошы, это грошы ні на што ідуць. Што вы пра гэта можете сказаць канкрэтна з уласнага досведу? Слухайце, вельмі адчуваецца падтрымка. Гэта такія банальныя рэчы, якія існуюць у турме, але вось бачна падтрымка, напрыклад, вельмі люблю гэты прыклад, калі развазілі перадачы і везуць, я не ведаю, мне падаецца, там было 50 аднолькавых пакетаў, банальна з пасылак з Германіі, з Нямецчыны, і там была шакаладка, каляровыя алоўкі, нейкі блокнот, але гэтая адна і тая ж пасылка раз'ехалась па ўсім камерах, і гэта было на жаночым корпусе, зразумела, я гэта бачыла, і вось у нашу камеру прыйшло там 2 такіх пакунка, і у кожную яны вось так вось заходзяць. Вось у такія моманты ты разумееш, што там пра нас помняць, пра нас ведаюць, таму што лісты дрэнна даходзяць, сапраўды дрэнна. То бок да мяне не дайшоў ні адзін ліст, напрыклад, якім мне пісалі валантэры, нейкія валантэркі. Але вось такія перадачы, яны вельмі, так, я не ведаю, натхняюць. Ты разумееш, што пра цябе помняць. Дарэчы, Дар'я, вы былі гераіняй такога кароткага дакументальнага фільму «Фіолетавыя слёзы». Я раю нашым таксама гледачам знайсці гэты фільм на Ютубе, так называецца «Фіолетавыя слёзы» на праваабарончым цэнтры «Вясна». Раскажыце пра ўласную гісторыю. Вас затрымалі за пратэсты 20-го года, але толькі праз 2 гады, здаецца. Так, мяне затрымалі праз 2 гады ў чэрвені 2022-го, і мяне затрымалі разам з маімі сябрамі і змясцілі пад варту ў СІЗА на Валадарскага. Там мы правялі 4 месяцы. Вось, усе разам чакалі суда, і на судзе нам усім прысудзілі хатнюю хімію ад 1,5 до 3 гадоў. Вось. І як у вас успаміны ўвогуле пра той час? Пра турму? Так. Зараз уже нашмат лепей і добра. Мне, наконец-то, больш не сніцца турма і тое, як я бегу з краіны. Так, таму што вы просто нагадаю, для тых, хто не ведае, у гэтым фільме вы казалі пра тое, што вы першыя тыдні у вас была ўвогуле паніка, таму што вы баяліся вярнуцца туды. У турму, так, пасля вызвалення, вось 3 тыдні, калі я прыбыла пасля вызвалення ў Беларусі, я лічу, што гэта найгоршыя тыдні ў маім жыцці, бо ты баішся ўсяго, ты баішся громкіх гукаў, ты баішся крокаў за дзвярыма, ты баішся сказаць родзічам і сваякам, блізкім, сябрам, каму заўгодна, куды ты ідзеш, што ты збіраешся рабіць. Я баялася машын яшчэ калі прыехала ў Польшу паўгады. Я шугалася машын, таму што мяне затрымалі такім чынам, што мяне проста забралі з прыпынку, калі я чакала аўтобус, пад'язджае чорная машына, такія праедзем. Вось. Алексей, зараз вельмі складана перадаваць некую дапамогу ў Беларусь, калі это грашова або іншае. Я зноў жа буду спасылацца на прапаганду, которая пастаянна паказвае, што яна, маю на ўвазе сілавікоў, вельмі хутка знаходзяць тых людзей, якія ахвяруюць штосьці, немагчыма даслаць грошы ніякія ў Беларусь. Так, тады на чым сёння палягае праца такіх фондаў, як ваш, а такіх інстытутаў вельмі шмат, на этой канферэнцыі таксама гэта пабачыў. Калі ты купляеш камусьці прадукты ў супермаркеце беларускім і пазней з дастаўкай дастаўляеш там палітвязням былым ці іх сем'ям, за гэта могуць крымінальную справу завесці. Ну, гэта стала праблемай пасля 23-24 студзеня, калі здарыўся грэйд па тых, хто прысылаў лісты і высылаў грошы ў турмы. І таксама тых, хто атрымліваў прадуктовыя пакункі, а прадуктовыя пакункі атрымлівалі сем'і палітвязняў. Зноў-такі, таму што па правілах I Need Help на прадуктовы пакунак можна было звярнуцца тады, калі ў цябе фінансавы стан такі ўжо зусім. У тым ліку ў сувязі са стратай працы ці чымсьці. Ну ладно, неважна. Усё гэта можна было рабіць да студзеня 23, а потым не. Але накрыць гэтую сістэму было нескладана. Па-першае, калі ты высылаеш ліст, ты пакідаеш сваё імя. Па-першае, калі ты высылаеш грошы, ты пакідаеш сваё імя на пошце, ты даеш пашпарт. Калі ты высылаеш прадуктовую дапамогу з сайта I Need Help, там асабліва нічого ніхто не шыфраваўся, знову-такі. Было зразумела, хто замаўляў, калі гэта дамаўлялася з беларускай карткі, таму што нашыя банкі, знову-такі, абсалютна спакойна перададуць фінансавыя дадзеныя і вокам не прымружаць, таму што баяцца страты ліцэнзіі ці штосьці. Тое, чым мы займаемся, і скончваючы, I Need Help зараз распрацавала метад, што людзі, якім патрэбная прадуктовая дапамога ў Беларусі, ўсю яшчэ гэтую дапамогу атрымаць змогуць. Не магу казаць как, таму што гэта цалкам пераведзена на неадсочваемы варыянт, у тым ліку пры дапамозе нашых рабят, якія знаходзяцца ў Беларусі, то бок
так ці інакш гэта можна зрабіць. І зноў-такі гэта не настолькі складана, таму што да нас вось канкрэтная група, якая атрымлівае прадуктовыя пакункі, яна досыць абмежаваная. Гэта сем'і палітвязняў, гэта сотні людзей. Мы ў 2020 годзе ўпраўлялись з тысячамі людзей. То бок управляцца сотнямі гэта праблема куды меншай магнітуды, просто трэба перайсці на з картак на нешта больш крэатыўнае. Мы распрацавалі такія метады і для іншых відаў дапамогі. То бок мы можам перадаваць дапамогу ў Беларусь. Сёння на канферэнцыі Віці сказаў, перадавайце дапамогу ў Беларусь. Вот мы гэту дапамогу ў Беларусь перадаем. І дастаткова індустрыяльных колькасцях. Я не магу заглыбляцца, якім чынам мы гэта робім, але развозкі гатоўкай у нас працуюць, як і працавалі ўжо апошнія 4 гады. Я заўсёды гэта кажу, мне не страшна, таму што у нас дзейнічае шэраг схем, якія дазваляюць нам абезапасіць кур'еры. Участку з іх я ўзяў, прабачыць, з падручнікаў Другой сусветнай вайны. Это вельмі цікавая інструкцыя, пазней раскажаце не пад запіс. Дар'я, вы пасля вызвалення, калі вы ўжо пераехалі ў бяспечнае месца, вы зараз жывеце ў Польшы, вы таксама сталі актывісткай, которая дапамагае таксама палітвязням. Скажыце, чаму для вас вы абралі такі шлях? Таму што большасць людзей, мне падаецца, ўсё ж такі прагнуць забыць гэты траўматычны досвед. Гэта даволі складана. Глядзіце, мы да гэтага размаўлялі пра дапамогу, і гэта адзін з пунктаў, якія натхняюць пасля турмы выйсці і працягваць працаваць. Бо калі ты бачыш, як дзяўчатам у камеру прыносяць валантэры гэтую замарожаную каўбаску, якую спецыяльна замарозілі, таму што яны ведаюць, што там не храняцца прадукты. Калі нейкія даходзяць лісты, дзе дзяўчаты проста могуць усміхнуцца, ты разумееш, што гэта настолькі падаецца, магчыма, камусьці маленькай кропелькай у гэтым моры дапамогі, але гэта так важна. І калі я бачыла, як дзяўчаты рэагуюць на гэта, я просто не магла апусціць рукі, выйсці, такая, я не буду аб гэтым казаць. І разуменне таго, хто застаецца за кратамі, калі я правяла 4 месяцы з дзяўчатамі, якія сталі для мяне просто другой сям'ёй на ўвесь гэты час, якія маглі падтрымаць, якія маглі нармалёва ўспрыняць тое, што ў мяне, не ведаю, панічная атака, істэрыка, дапамагчы па здароўю, яшчэ чамусьці. Вось гэта людзі, якія дапамагалі. Там няма медыцыны за кратамі, там няма нейкай падтрымкі псіхалагічнай за кратамі, хаця на паперы гэта ўсё ёсць, але па сутнасці гэта ўсё робіцца ў межах камеры. І калі я разумела, што яны застаюцца там, і я выхажу, і я магу пра іх сказаць, я магу пра іх проста распавесці, магу іх падтрымаць лістом, перадачай, каб на іх звярнулі ўвагу, вось гэта для мяне было ў прыярытэце, а потым ужо крок за крокам я разумела, што конечно, я разумела і да гэтага, што праблема нашмат велізарней, але вось гэта былі такія першыя моманты, чаму ўвогуле я прыйшла. Але, дарэчы, калі толькі пачынала даваць інтэрв'ю, я вельмі баялася даваць першае інтэрв'ю, таму што я сама прыйшла да журналісткі, і я спачатку такая, да ладна, мая гісторыя такая вось звычайная, 342-я, зараз сотнямі людзі сядзяць па 342-й. Што я магу яшчэ распавесці? Але потым я зразумела, што гэта вельмі важна, і не бывае маленькіх, неважных в'ю, всё вельмі важна дакументаваць свае гісторыі, і вельмі важна казаць. Многія людзі не выязджаюць пасля таго, як яны свой тэрмін адсіжваюць. Скажыце, ласка, вот з вашага досведу, якая атмасфера пазней да гэтых людзей? Ці асуджаюць іх за тое, што яны палезлі ў палітыку? Яны ж маглі не ісці на пратэсты, маглі проста, як абсалютная большасць, застацца дома, пайсці на вуліцу, ў рэстаран, у кіно. Асуджае хто? Асяроддзе, сваякі, сябры, бліжэйшыя, хто заўгодна, на працы. Бо это складана, калі ты адсядзеў, я так падазраю, калі ты адсядзеў некаторы тэрмін, а пазней табе не могуць даць спакою твоё атачэнне, которое кажа, што ты сама вінавата, трэба было не ісці туды. Ну, глядзіце, гэта залежыць ад атачэння чалавека. Па-першае, напрыклад, у мяне мой бацька, ён вельмі добра неяк мяне падтрымаў у гэты момант, хаця я вельмі хвалявалася і ў турме, калі я знаходзілася, і пасля вызвалення, і пасля пераезду, бо ён не ведаў, што я з'язджаю з краіны. Гэта была велізарная падтрымка. Але ў той же самы бок у мяне былі сваякі, якія казалі, што жанчыне ў турму трапляць нельга, я не ведаю, што цяпер я зэчка, мяне яшчэ з універа адлічылі, што ў мяне цяпер не адукацыі, каму я цяпер такая патрэбная. Гэта, канешне, такая тыпу сітуацыя. Гэта ўсё залежыць ад людзей, але мне гэта маглі казаць нават людзі, якія таксама удзельнічалі ў пратэстах, таксама былі супраць улады і выходзілі на вуліцы там у
калі ў жніўні, у верасні і так далей. Вось. Але гэта залежыць ад атачэння чалавека. Я ведаю, што шмат каго падтрымліваюць сваякі, шмат хто разумее, што іх дзеці, я не ведаю, жонкі, муж'я знаходзяцца за кратамі не за што, за сваё меркаванне, і так не павінна быць у нармальных краінах. Вось, таму падтрымка ёсць, але, канешне, бываюць выпадкі, калі сябры абураюцца, калі ты з'язджаеш, абураюцца, не ведаю, на нешта яшчэ. Таму гэта вельмі залежыць ад людзей. Алексей, але ж дапамагаць таксама бясконцасць немагчыма. У Беларусі рэпрэсіі не спыняюцца, ну, шмат гадоў, але апошнія 4 гады тут бясконцая такая ідзе справа. І калі можа гэта паліва скончыцца? Это пытанне, калі яно скончыцца? Так, я маю на ўвазе, калі, напрыклад, у Беларусі з'явіцца чарговыя 500 палітвязняў, ці хопіць вам гэтых сродкаў, которые вы маеце? Я не думаю, што іх больш становіцца, таму што людзі ўсё ж такі ідуць ва ўласнае жыццё, зноў жа у эміграцыі, яшчэ і ва ўнутраную эміграцыю. Палітвязняў становіцца больш усю дарогу. То бок мы ж лічым не толькі тых, хто сядзіць. Для нас асноўная аўдыторыя канкрэтна для байхелпа. Тому знову-такі у рамках кааліцыі у нас ёсць розныя кірункі. Калегі падтрымліваюць сем'і, калегі падтрымліваюць тых, хто сядзіць. Мы працуем з тымі, хто выйшаў. Гэта наш асноўны кірунак, які зараз забірае 80% рэсурсу. І чым тое, што колькасць людзей за кратамі застаецца там, вагаецца на ўзроўні 1300-1500, так у нас яшчэ 1300 недзе выйшла. Я не памятаю дакладную лічбу, але магнітуда гэтай лічбы, в прынцыпе, такая самая. Калі у нас працягнуць саджаць з такім вот тэмпам, то у нас фактычна зараз наша аўдыторыя складае 3000 чалавек. Это калі ўжо так браць. Будуць сажаць далей, значыць, яна будзе павялічвацца. Яна не змяншаецца, яна толькі павялічваецца. Мы працуем з вызваленымі, так? І адносна, адказа на колькі мы будзем працаваць, пакуль гэта не скончыцца. Ці скончыцца у нас рэсурсы, я не ведаю. Пакуль што, дзякуючы майму калегу Андрэю Стрыжаку, які мы калі працавалі яшчэ з ім па асноўным мандаце, то бок па штрафах, па траўмах, вот такой вот больш захоп. Калі Байсол таксама працаваў з больш такой, што называецца, шырокай аўдыторыяй, ён выказаў меркаванне. Я памятаю, што наша наступная праблема гэта палітзняволены, тому што яны хутка пачнуць выходзіць. Але Байсол застаўся пры тым трэку, які ў іх ёсць, які ў іх лепш за ўсё робіцца, то бок гэта індывідуальныя зборы. Байхелп, в сэнсе я вырашыў, што я буду ў гэтым тандэме тады яшчэ буду займацца палітзняволем. Мы пачалі шукаць сродкі, то бок іх можна шукаць кучай спосабаў. Можна збіраць грошы, не абавязкова публічнымі фандрайзерамі. Можна збіраць праз івенты, напрыклад, што і рабілася. У мінулым годзе адбыўся марафон Ольгі Гарбуновай. Цудоўная рэч, якая, я не думаю, што збярэ 570 тысяч, асабліва пасля некалькіх буйных збораў, якія адбыліся перад ім. Тут справа Тысева, напрыклад, яшчэ некалькі сваякоў палітзнявольных, якія з'ехалі, там гучныя медычныя кейсы былі. То бок, фактычна, за перыяд у 3 месяцы зборы сабралі амаль 800 тысяч за 3 месяцы. І гэта на фоне сітуацыі глыбокай замарозкі, да? Калі няма ніякага зруху у бок аптымізму. Людзі ж калі данацяць? Людзі данацяць, калі ёсць аптымізм, што твой донат можа нешта памяняць. Самае простае гэта лекаванне дзяцей. Да? Ты можаш выратаваць жыццё, гэта лягчэй за ўсё запускаць. Ты можаш змяніць уладу, гэта складанне, але калі ўсё гэта сходзіцца ў такім вот Nexus Point, тады людзі данацяць. У 2020 годзе у нас быў такі Nexus Point. І таму тое, што мы сабралі разам з марафонам і іншымі зборамі, мы сабралі каля 800 тысяч на падтрымку актывістаў, якія пацярпелі. Гэта быў цуд, які для мяне паслаў сігнал, што патэнцыял ёсць. Гэты патэнцыял трэба проста далей развіваць. Ну і ніхто не адмяняе публічны фандрайзінг, інстытуцыйны фандрайзінг, калі мы працуем з донарамі. Ніхто не адмяняе, вот цудоўны прыклад, гэта фонд, які пачаў Светлана Ціхановская, Светлана, Франак, той, што абвясцілі. Так, ужо 2 краіны. Ужо 2 краіны далучыліся, так, Нарвегія і Швецыя. Агульная колькасць грашэй у гэтым фондзе, паабяцаных, канешне, пакуль грашэй, таму што зараз ідзе праца над фіналізацыяй, як гэта будзе інстытуцыйна працаваць, это 1 300 000 еўра. Галоўная фішка гэтага фонда, і за што я вельмі ўдзячны калегам, якія яго прабівалі, там не будзе адміністратыўных грошай. Гэта ўсе грошы, якія пойдуць на простую падтрымку. Гэта была наша умова, калі мы дызайнілі разам гэты канцэпт, мы яго дызайнілі год таму,
Адной з умоваў, якую паставіў у тым ліку я, што там не павінна быць адміністратыўных грошай, гэта ўсё павінна ісці на... Таму што адміністратыўныя грошы я знайду. Донары могуць даць грошы на адміністрацыю каманд. Гэта для іх прасцей за ўсё. А вось гуманітарныя, з гэтым праблема. І вось гэты фонд – гэта чыста гуманітарныя выдаткі. І гэта вельмі класна. І туды будуць далучацца яшчэ краіны. І я просто дадам, я ацаніў, каб закрыць усе групы, якімі мы працуем, палітзняволеныя, без статусу палітзняволеных, сем'і палітзняволеных, шырокае кола пацярпелых, якія адсядзелі кароткі тэрмін, але іх збілі, яны былі вымушаныя з'ехаць з краіны. І людзі ў цяжкім матэрыяльным становішчы праз ускосныя рэпрэсіі. Ну, мае ацэнкі паказваюць, што нам трэба каля 20 мільёнаў. У нас ёсць чвэрць гэтай сумы з розных крыніц. То бок, калі браць гэты фонд, калі браць рэсурсы, даступныя нам, калі браць... 20 мільёнаў – это на ўсіх палітвязняў, вы маеце на 20 мільёнаў на все групы, калі вельмі кансерватыўна падтрымліваць сем'і. Таму што сем'і – гэта самая вялікая група. Мы ж не можам... У нас в Вайсоле з байхелпам ёсць праграма. Падтрымка былых палітзняволеных, разовая выплата. Это ідэя стрыжака, мы далучыліся. Выплачваюць ці байсол, ці байхелп. Это 500 евро, але гэта разовая. Калі сем'і падтрымліваць, шмат з них, хто згубіў працу, так? Шмат з іх, хто не згубіў працу, але перадачу ў калонію каштуюць. Адвакаты каштуюць, шалёныя грошы. Шмат хто не звяртаецца да нас па адвакатаў, бо вельмі, страшна звяртацца зноў-такі. І таму, напрыклад, калі ўжо па вялікім рахунку, на добрую руку, тут, каб падтрымліваць сем'і, трэба падтрымліваць месячнымі стыпендыямі. Гэта мае разуменне. І гэта самый вялікі артыкул гэтых выдаткаў. Дык вось, я просто скажу, рэсурсы мы знойдзем. Пакіньце гэта нам. Гэта не праблема. Калі мы ўжо зрабілі гэта ў 20-м, мы зробім гэта і зараз, таму што я ад гэтай тэмы не адчэплюся, Андрэй ад гэтай тэмы не адчэпіцца, СДЖ, дысідэнт, вось вся наша кааліцыя, мы ад гэтай тэмы не адчэпімся. Нам галоўнае, каб народ ведаў, што да нас прыходзіць бяспечна. У нас не было зліваў інфармацыі з унутраных баз. У нас все, што адбывалася, гэта адбывалася праз выкручванне ГБшнікамі рук тых, хто атрымліваў дапамогу, у надзеі, што яны прагаварацца, што яны атрымлівалі. Было некалькі выпадкаў, калі Габьё просто сказала: мы знаем, что вы получали помощь. И люди сказали: ну да, мы получали. Это так само, як яны хваляцца, што яны ўзломваюць тэлефоны, напрыклад, насамрэч яны просто бяруць тэлефон у рукі і уладальніка ў дзверы руку зашчэмліваюць. І тады чалавек просто разблакоўвае свой тэлефон. Дар'я, вось пра гэтыя грошы мы гаворым. А скажыце, а вы самі атрымлівалі нейкую дапамогу ўвогуле? Маглі разлічваць на яе? Вам хтосьці дапамагаў пасля выхаду з турмы? Так, пасля вызвалення я прыехала ў Польшу, і у мяне нічога не было. Мяне толькі што адлічылі з універа, я яшчэ была студэнткай, у мяне няма ні працы, нічога, і я помню, што 31-го, мне падаецца, снежня, вось прямо перед Новым годам мне пералічылі грошы, я звярталася ў байсол, вось, мне пералічылі тады 300 евро, я такая: добра, я змагу адсвяткаваць хаця бы Новы год, я не ведаю зрабіць хоць нешта. Вось, тады яшчэ ў гэты ж дзень прыехала мой сабака, вось, карацей, гэта было такі момант. Так, і я атрымлівала медыцынскую дапамогу, гэта таксама вельмі вялікія выдаткі, я разумею, і я не ведаю, я бы сама, мне здаецца, ніколі не занялася сваім лекаваннем, таму што проста гэта вялікія грошы. Вы зараз таксама удзельнічаеце ў дапамозе палітвязням з-за мяжы. Скажыце, а што можна зрабіць? Вот ёсць два велізарныя фонды Байсол і Байхелп, ёсць яшчэ некаторыя дробнейшыя арганізацыі, але гэта арганізацыі, которые ўжо фактычна мільёны, я думаю, што, прабачце такое слово, правярнулі за пару гадоў. А чым займаюцца тыя драбнейшыя ініцыятывы і што яны могуць зрабіць, калі у Літве ці ў Польшы, а палітвязні сядзяць у Жодзіна і ў Гомелі? Глядзіце, па-першае, распавядаць, бо павестка з боку Беларусі ўсё далей і далей сыходзіць. У нас прайшло 4 гады, і людзі проста стаміліся слухаць пра палітзняволеных, стаміліся чытаць. Кожны дзень навіны аб тым, што кагосьці затрымалі, кагосьці пасадзілі, асудзілі і так далей. Гэта вельмі важна, трымаць павестку вось у поле, распавядаць міжнароднай супольнасці пра тое, што адбываецца ў краіне. У нас нічога не скончылася. У нас кожны дзень становіцца толькі горш і горш. І гэта, напрыклад, тое, чым я займаюся, таму што я як голас і былой палітвязанкі, і проста як голас маіх знаёмых, якія баяцца сказаць, але ці баяцца, ці не могуць з-за нейкага псіхалагічнага стану і так далей. Я разумею, што гэта вельмі важна. Проста вось асвячаць гэту тэму і не апускаць рукі. Хаця часам вельмі ўжо хочацца, таму што ўсе ўжо выгарэлі, ўсе ўжо стаміліся, адно і тое ж кожны дзень. І гэта вельмі вось такое інфармацыйная важная падтрымка гэтай тэмы. З
шмат ініцыятываў, якія, не ведаю, збіраюць перадачкі ў СІЗА ці ў калоніі. Я вось ведаю ініцыятывы, якія збіраюць жанчынам менавіта нейкія перадачы, якія пішуць лісты. Гэта таксама вялікая падтрымка. Зараз лістамі вельмі дрэнна, мы ўсе гэта разумеем, што іх блакуюць і шмат якія лісты не прапускаюць, але некаторыя ўсё адно трапляюць, і гэта ўсё адно падтрымка людзей у зняволенні. Проста трэба разумець, напэўна, што вось у зняволенні, калі перадаюць, я не ведаю, просто знаёмы кейс, што перадалі нейкую там гігіенічку з надпісам «Гаррі Поттер» дзяўчыне, якая вельмі любіць Гаррі Поттера, і для яе гэта такое шчасце, што яна бегае і прыгае весь дзень, такая, у мяне ёсць гігіенічка з Гаррі Поттером. Ну, вось гэта моманты, мы не можам іх вызваліць, але мы можам іх падтрымаць. Ось хоць так. І калі ты робіш хоць нешта, гэта ўжо вялікая справа. Алексей, вы зараз згадалі пра кааліцыю арганізацыі. Што это за яно? Это штосьці новае вы стварылі? Не, мы не стваралі новае, мы просто аптымізавалі працу з калегамі па тым, дзе мы хорошо адзін аднаго дапаўняем. Ну, на наступным тыдні ці праз тыдзень будзе сайт, дарэчы, які таксама будзе, я спадзяюся, як кропка ўваходу у гэты новы гуманітарны фонд, пра які знову такі я тут казаў, пра які дамовілася Святлана Ціхановская, вось гэта ўсе высілкі дыпламатычныя. Ну, сэнс у чым? Ёсць 4 арганізацыі. Гэта Байсол, Байхелп, Дысідэнты, СДЖ. У нас розныя кірункі... СДЖ – это страна для жизни, так. У нас розныя кірункі дзейнасці. То бок СДЖ, напрыклад, займаецца правовой дапамогай. І яшчэ там чымсьці. Байсол займаецца зборамі і праграма для дзетак. У СДЖ таксама ёсць праграма для дзетак. Дысідэнт займаецца дапамогай, вось тое, што вы казалі, таксама дапамога з перадачамі унутры краіны. Ці штосьці вовне краіны. Мы займаемся... Байсол займаецца эвакуацыямі. Калі чалавека эвакуявалі, у нас ёсць сетка шэлтера, у нас ёсць магчымасць медычнай дапамогі, псіхалагічнай, у нас ёсць магчымасць рэабілітацыі, у нас ёсць магчымасць нейкай інтэграцыйнай дзейнасці разам з калегамі ў Варшаве, тым самым хабам. Мы дапаўняем адзін аднаго. Нам не трэба шукаць партнёраў, і так арганічна сталася, што за апошнія 2 гады мы пачалі проста працаваць разам, у нас наладзіліся працэсы. Ну і мы просто вырашылі, раз гэта функцыянуе ўжо такім чынам, то добра было б гэта аформіць у адзін кааліцыйны брэнд. І так з'явілася служба хуткай гуманітарнай дапамогі, якая па сутнасці, ну, это наш сігнал, што, па-першае, мы разам мы надаем вельмі дастаткова, ну, не вельмі, но дастаткова вялікі спектр відаў дапамогі, гэта першае. Па-другое, мы ведаем, што калі чалавек прыйшоў да кагосьці з нас, ён прыйшоў да ўсіх нас, таму што у нас унутры хутка адбываецца пераразмеркаванне заяўнікоў у арганізацыю там адпаведную тыпу дапамогі, то бок калі там, напрыклад, да СДЖ нехта прыйшоў з пытаннем, а дзе мне я былы палізнявольны, мне няма дзе жыць, напрыклад, у Варшаве, то гэта пытанне да нас. Альбо я выехаў у Арменію, мяне там затрымалі, таму што я ў вышуку. Гэта пытанне да ўсіх нас. Мы таксама займаемся, рабілі адвокасі для тых, хто закрас у Арменіі пасля запытаў Беларусі аб выдачы, і ніхто з гэтых людзей не сеў. Ну, конечно, это не толькі мы, конечно, гэта групы на зямлі, але мы проста узяліся гэта і трымалі гэтую сітуацыю пад кантролем, каб яна не заходзіла там з аджэнды, там, дзякуючы Хельсінскаму камітету ў Арменіі і мясцовым праабаронцам. І ўвогуле зараз ідзе змена палітыкі Арменіі адносна Расіі, ну і мы стараемся, так сказаць, падымаць пытанне беларусаў. Чаму я кажу Арменію? Таму што Турцыя, Турэччына, іх там у Грузіі шмат, яны ездзяць у Турэччыну і Арменію, каб візу зрабіць, напрыклад. У Турэччыне ім не пагражае небяспека. А вось у Арменіі яны могуць трапіць у Цугундар, і калі на гэта не звяртаць увагі, ну, ведаеце, як з Бяляцкім. Ну, не хацелі палякі выдаваць інфармацыю, а так получилось. Вот каб так не получилось, то мы з гэтым таксама гэтым займаемся. І да, і калі чалавек кудысьці прыходзіць, ён прыходзіць да ўсіх нас, нам не патрэбны адзіны пункт уваходу, нам не патрэбна сарціровачная никакая. Так просто куды больш эфектыўна. Раз мы абменьваемся інфармацыяй, то давайте мы... І знову таки, мы выступаем для ўсіх знешніх гульцоў, мы зараз выступаем адным голасам. То бок, удзел не удзел у нейкіх мерапрыемствах, удзел не удзел у нейкіх кампаніях, мы зараз гэта будзем рабіць ад асобай менавіта кааліцыі, тому што гэта надае таксама нам магчымасць негацыяцыйную. І ў неапошняе пытанне да вас абодвух. Зараз, і пра гэта гаварылася на канферэнцыі ў Празе,
рэжым легалізуе рэпрэсіі, то есть робіць іх законнымі з пункту гледжання самой сістэмы. Умоўна кажучы, суддзя, который судзіць, ён судзіць па тых законах, якія ёсць, но ён ж не вінаваты, што такія законы прыняты. Як вы бачыце ў будучыні, напрыклад, адказнасць гэтых людзей, сілавікоў, суддзяў, людзей, которые працуюць у турмах, но з пункту гледжання закону яны могуць сказаць, што яны рабілі ўсё законна і да іх прэтэнзій ніякіх ніхто не можа мець. Это складанае пытанне, таму што я не ведаю, ёсць вельмі розныя меркаванні на гэты конт. Некаторыя хочуць, каб яны ўсе сядзелі ў турмах, некаторыя хочуць там, каб яны плацілі вялікія грошы, я не ведаю, пазбавіць іх усіх маёмасці, таго, што яны зрабілі і так далей. Камусьці хочацца справядлівасці, так, каб над імі была справядлівае сударазбірательства і каб іх усіх асудзілі за тое, што яны робяць з людзьмі, за ўсе катаванні, якія яны робяць, усіх суддзей, за тое, колькі яны даюць гадоў людзям, я не ведаю, за рэпосты, данаты і так далей. Вось. Гэта вельмі складанае, шчыра кажучы, пытанне. Тыпу, вось, для мяне, як для чалавека, для жанчыны, якая выйшла з турмы, я ўвогуле не задаюся гэтым пытаннем, мне ўсё адно на гэтых людзей, і я працую над абсалютна другімі момантамі, звязанымі з палітвязнямі і палітвязнікамі. Вось, таму я не ведаю, у меня няма такога, што мне хочацца ўсім ім атамсціць ці нешта такое. Але я ведаю людзей, якія хочуць, якіх вельмі траўмаваў гэты досвед, якіх 10 сутак на акрэсце натраўмавалі так, што яны 3 гады сядзяць на таблетках, на супакойваючых і не могуць, напрыклад, спаць. У мяне ёсць асабіста такія прыклады, хто не можа выехаць, хто страціў працу, і для такіх людзей сапраўды жыццё проста вось ламаецца ў нейкі момант. Тут играе роль, конечно, то, что я просто студэнтка, так, у мяне па сутнасці там не было кар'еры, якую я паспела пабудаваць. Ну, вы былі на 3-м курсе міжнародных адносін БДУ, это таксама прэстыжная была і факультэт, вучоба. Так, але, ну, разумееце, калі мы кажам, напрыклад, пра людзей, у якіх быў бізнес у Беларусі 10 год, якія маглі сябе цудоўна жыць у Менску і ні ў чым сябе не адмаўляць, ездзіць 3 разы на год на мора, на Мальдзівы, і ў іх было ўсё добра, а цяпер яны падлічваюць грошы, каб былі грошы на тое, каб аплаціць кватэру ў Варшаве. Ну, гэта трошкі рознае, так? Вось, таму Я вас разумею, вы помсціць не хочаце. У мяне няма такога жадання, што я хачу ім адпомсціць, але мне хочацца справядлівасці. То бок, я не ведаю, як гэта растлумачыць, але, канешне, хочацца, каб усё было справядліва ў гэтым жыцці. Алексей, можа, у вас ёсць ідэя, як эту справядлівасць дасягнуць? Я спачатку адкаментую пра законы, тое, што нарабілі законна. У Трэцім рэйхе нюрнбергскія законы і дыскрымінацыя габрэяў была абсалютна законнай. І концлагеры таксама былі законны. Таму ўсё гэта было законным. Без конца зняволення, без канцавой даты. Не толькі для габрэяў, для ворагаў рэйха, у прынцыпе, для тых нешматлікіх дысідэнтаў, яно ўсё было законна. Але гэта не пазбавіла, так сказаць, пятлі некаторых аўтараў гэтых так званых законаў. Понятно, тады не было такого разумення міжнароднага права там, ці еўрапейскага права, але вот, можа, тады спрацавала логіка пераможцы. Можа быць, зараз куды прасцей з гэтай логікі, я не юрыст, зноў-такі, але у тым ліку Беларусь з'яўляецца падпісантам кучы міжнародных канвенцый, якія стаяць у іерархіі над нацыянальнымі законамі. І калі нацыянальны закон пярэчыць гэтай канвенцыі, а беларускія законы адносна там пазбаўлення маёмасці, экстрэмізма, бла-бла-бла, яны пярэчаць канвенцыі правоў чалавека у сотнях месцаў. Можна пайсці гэтым шляхам. Альбо можна пайсці зноў-такі па логіцы пераможцы, таму што калі ў Беларусі рэжым зменіцца, то пераможцамі будуць не тыя, хто зараз сажае людзей. То бок, усе рэпрэсіі ў свеце былі законныя, але гэта ніколі не спыняла ад таго, каб у Польшчы ўстроіць люстрацыю, у Чэхіі ўстроіць люстрацыю. Да, не ўсе сядуць, гэта зразумела, ніхто не ўсе і павінны сядаць, таму што інакш вы пасадзіце вялікую колькасць насельніцтва і у вас з'явіцца, скажем так, чарговы вот пункт напругі. Але аўтары гэтага ўсяго, яны павінны сесці. Тыя, хто ў каго кроў на руках, яны павінны сесці. Суддзі, якія з задавальненнем впільвалі не 3 гады, а 13, яны павінны сесці. Мне падаецца, што калі я дажыву да гэтага, я з задавальненнем прыму ўдзел у тым, каб яны селі. Таму што тое, што яны рабілі, пярэчыла, зноў-такі, правам чалавека у гуманістычнай інтэрпрэтацыі. І зараз гэта куды прасцей дэбатаваць, чым было дэбатаваць у Руандзе, напрыклад, ці зноў-такі у Нямецчыне канца 40-х гадоў, ці ў Польшчы, тады так Польшча не была падпісантам шмат чаго, ну што, ну ўсё ж было законна зноў-такі.
Але есть дух закона, есть літара закона. І мы, нарэшце, я думаю, навучыліся ў Еўропе, што было шмат пераходаў ад дыктатур за апошнія 50 гадоў. Да? Была грэчаская дыктатура, была франкісцкая дыктатура, была салазарская дыктатура. Кожная з іх так ці інакш прайшлі свой шлях ачысткі грамадства. І тут ж галоўнае не пасадзіць, тут галоўнае зрабіць прышчэпку, каб больш некаторы час, пакуль гэтая прышчэпка дзейнічае, нікаму ў башку не прыйшла дурная ідэя, што мы можам паўтарыць. Вось. А ўсё астатняе, ну да, забарона часта тым, хто прымаў удзел у судовых працэсах, забарона працы ў судовай сістэме. Ну, знову-такі, забарона займаць пазіцыі на дзяржаўнай службе. Гэта ўсё можна адпрацаваць. І шчыра, калі вы мяне папытаеце, я хачу помсты, тому што я бачу, што яны робяць. І я хачу, каб асноўныя гульцы, вось гэта, яны ці ніколі не вярнуліся ў Беларусь, як яны мараць, што мы не вярнуліся, а мы вернемся. Ці, каб асноўныя гульцы, гэта проста ці прыселі, ці ўсё згубілі. Вот я для гэтага зраблю ўсё, што магчыма пасля того, як гэта скончыцца. Дзякую, Алексей. Такое рознае меркаванне 50 на 50 помста і не помста. Сёння прадставілі нашыя госці. Гэта быў Алексей Лявончык з фонду Buy Help, а таксама Дар'я Кароль, былая палізняволеная актывістка, а для вас у празе працаваў я, Дмітрый Гурневіч. Разам з госцьмі мы былі ў пражскай канферэнцыі аб палітвязнях у Беларусі. Больш чытайце на нашым сайце свабода.орг. Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Заставайцеся за свабодай.